День добрый, панове! Вёска Новый Свержань, Ставцоўскі район, Мінская область, Республика Беларусь. Вось гэта, панове, вёска Новый Свержань. А тут недалечка ёсць яшчэ вёска і Стары Свержань. А калісьці даўно гэтыя две вёскі назывались просто Свержань. Ну, дык што, панове, заглянем ды паглядзім, што тут захавалася старога, а што з'явілася новага. За мной. Вёска Новый Свержань, панове, яна якраз знаходзіцца на беразе рэчкі Нёман. І слова «свержань» азначае, гэта значыць незабалочанае месца, ну, ці вось цвёрды такі бераг ля ракі. А гэта значыць тое, што калісьці вось тут ля Нёмана былі адны балоты, а вось на гэтым месцы была цвярдыня, быў цвёрды бераг, ну, такое трубкае месца. І вось тут на гэтым месцы калісьці рос вялізны лес. І ў гэтым лесе тут было столькі дзікоў, ласёў, зуброў. Вось нашы продкі і панадзіліся вось на гэты Свержань, на гэты астравок хадзіць ды паляваць гэтых звяроў. А пасля надакучыла гэта праз балоты гэтых ацёгацца, ну, туды-сюды лазь па гэтай гразюцы. Вось яны вырашылі пабудаваць тут хаткі і застацца тут жыць назаўсёды. Так яны і зарабілі. А месца гэтае сваё так і назвалі Свержань, цвярдыня. І вось гэта, панове, чыстая праўда, бо тут у Свержані вось тут знайшлі колішнюю стаянку, стаянку колішняга чалавека, якая датуецца 3-м, а то нават і 6-м тысячагоддзям да нашай эры. Уяўляеце? І магчыма ўсё тут так вось і адбывалася, як я вам казаў. Ну, а ўжо за нашаю эраю Свержань узгадваецца ў 1428 годзе, калі наш слаўны князь, вялікі Вітаўт, вось гэтыя вось землі падараваў сваёй любай, каханай жонцы Ульяне. І пра гэта летапісец занатаваў у сваім нататнічку. І дзякуючы гэтаму запісу ў гэтым годзе Свержань адсвяткаваў свае 580 гадоў. Свержань калісьці гэта быў вельмі важны стратэгічны аб'ект, панове, таму што калісьці вось сюдою, менавіта сюдою праходзіў старажытны шлях, вось з Менску і на Бярэсце, на Наваградак. І вось тут, якраз на гэтым месцы на Нёмане, была колішняя пераправа. І вось, каб розныя зладзюгі, там людзі такія дрэнныя, тут пераправіцца не маглі, ну, а людзі такія парадачныя, чэсныя, маглі б пераправляцца тут без перашкод, то князь Вітаўт, можа нават са сваёй жонкай Ульянай разам, даюць загад на будаўніцтва вось тут драўлянага абарончага замку бастыённага тыпу. І вось гэты замак, панове, тут у Свержані праіснаваў аж да канца 16-го стагоддзя, уяўляеце? Ну, а пазней замак страціў сваё стратэгічнае назначэнне і яго разабралі вось, ну, на дровы. Але і па сённяшні дзень у Свержані яшчэ існуе такое, ёсць урочышча вунь там, якое завецца замак. Свержань, панове, ну, як у старых кнігах написано Свяржно, ён заўсёды належаў вялікім князям. І вось пасля Вітаўта і Ульяны Свержань належаў наступным вялікім князям Вялікага княства Літоўскага. Ну, а вось у 1509 годзе вялікі князь Жыгімонт I Стары, ён узяў
і падараваў сверджань магнату Івашку Літавору Храптовічу. І вось за што, панове. Справа ў тым, што Івашка Літавор Храптовіч, ён верай і праўдай служыў сваёй бацькаўшчыне і вялікаму князю. Але вось, ну, як кажуць, ад турмы і ад сумы ніхто не заракаецца. І вось падчас адной з бітваў гэты Івашка Літавор Храптовіч ён патрапіў у маскоўскі палон. І вось 8 цяжкіх гадоў Івашка Літавор Храптовіч адмучыўся у маскоўскай няволі. І вось як такі там яго не пераманьвалі на свой бок, і там і мёдам, і калачамі гэтымі сваімі. Але Івашка ён не згадзіўся і не здрадзіў бацькаўшчыне. І вось калі Івашка Літавор Храптовіч вярнуўся на радзіму пасля гэтай маскоўскай няволі, то яго выклікаў да сябе сам Жыгімонт I стары. Наліў яму, кажа, добрую чарку гарэлкі, то і выпіў. Ну і Жыгімонт яму кажа, што Іван Богданович, адмучыліся вы ў гэтай няволі. Ну, нічога. Я вам хацеў бы вось за верную добрую службу падараваць шмат зямлі і сваё асабістае мястэчка Свержань разам з замкам. А там жа чыстае, свежае паветра. А пасля турмы вам гэта будзе вельмі карысна. А яшчэ ў мяне ў Свержані там жа Нёман побач. Гэта ж, ну, рыба. Вы будзеце хадзіць там на рыбу, лавіць там шчупакоў, юшку варыць. А побач Свержанская пушча. Медведзі, можете медведзёў біць. Іван Богданович, бярыце Свержань і карыстайцеся ім на здароўе. Але вось пасля турмы здароўе ўжо не надта, каб было ў Івана Богдановича. І ў 1513 годзе Літавор Храптовіч памёр. А вось Свержань перайшоў па спадчыне да ягоных 2 дачок, да Соф'і і Ганны. І дзяўчаты, гэта кажуць, былі такія прыгожыя, багатыя. Ну і ў дзеўках доўга не засядзеліся, вельмі хутка так замуж павыскоквалі. Адна Ганна выйшла замуж за Юрія Осцікавіча, і частка Свержня стала належаць Осцікавічам, а Софія выйшла замуж за Урэлеўскага, і другая частка Свержня стала належаць панам Урэлеўскім. А іхнія дзеці таксама з цягам часу пачалі жаніцца. Ну і ўжо свержанскія землі пачалі паміж сабой дзяліць служкі, валовічы. Ну, а недзе ў другой палове 16 стагоддзя і ў слушак, і ў валовічаў, і ў урэлеўскіх, Осцікавічаў свержанскія землі пачалі скупляць паны Радзівілы. А ў 1580-х гадах Свержань быў цалкам выкуплены, аб'яднаны і далучаны да радзівілаўскіх уладанняў. Сонные шаги, тебя уже не видно. Ты беги, беги, ты быстрая, я медленный. Мы с тобой кино. Все ближе движется река, тонкое каноэ, в моей руке твоя рука.
Наши аватары называются собой там, где волны пеликаны. Настоящая любовь там, где греет постоянный нарисованный свет. Нас нет. Радзівіл Мікалай Сіротка, панове, ну, які стаў уладальнікам Свержня, ён быў пілігрымам жа. Ён жа здзейсніў пілігрымку ў святую зямлю. Уяўляеце? Ён наведаў Кіпр, Крыт, Палестыну. Ён быў у Егіпце. І вось усё гэта сваё падарожжа ён апісаў у кнізе. І гэтая кніга, панове, наша з вами земляка, яна вытрымала аж 20 выданняў. Уяўляеце? І была перакладзеная на шматлікія мовы свету. І вось калі Сіротка вярнуўся са свае пілігрымкі, са святой зямлі, вось сюды, канешне ж, на радзіму, на Беларусь, то ўжо ён сваё жыццё амаль усё прысвяціў рэлігійнай справе. І вось у 1588 годзе Мікалай Сіротка дае грошы на пабудову ў Свержані вось гэтага касцёла. Касцёл быў асвечаны ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла. Будавалі гэты касцёл у Свержні, панове, мясцовыя майстры, але вось архітэктара сюды запрасіў Сіротка з Італіі. Гэта Яна Марыі Бернардоні. Гэта менавіта па яго праекце быў пабудаваны вось гэты касцёл свержанскі. Ён гэтаму касцёлу прыдаў такі, ну, абарончы характар з элементамі готыкі. Праўда, падчас вось савецкай улады касцёл быў зачынены і ператвораны ў склад. Але ў 1988 годзе касцёл Пятра і Паўла быў вернуты каталікам. Мікалай Сіротка, ён быў каталік, але падтрымліваў ва ўсім і уніятаў. І нават быў адным з 3 каралеўскіх паслоў на Брэсцкі сабор. І вось у Свержані, пабудаваўшы касцёл, Мікалай Сіротка побач з касцёлам на вось гэтай рыначнай плошчы будуе і уніяцкую царкву Успення Пресвятой Багародзіцы. А архітэктарам гэтай царквы, таксама касцёла, быў сябра Мікалая Сіроткі, усё той жа італьянец Янка Бернардоні.
Раней, панове, у царкве знаходзіўся цудадзейны абраз Маці Божай Свержанскай. Гэты абраз быў знойдзены якраз вось на гэтым месцы, дзе зараз царква. Тут рос лес, і вось у лесе абраз і знайшлі. Пасля на гэтым месцы пабудавалі царкву. І вось 1500 года абраз Маці Божай Свержанскай знаходзіўся у царкве. І толькі ў 1960 годзе, калі падчас савецкай улады царкву зачынілі, абраз некуды знік. Цудадзейны абраз і царква Успення Пресвятой Богородицы, яны былі пад апекай монахаў-базылян. І вось у 1739 годзе праўнук Мікалая Сіроткі Міхал Ардзівіл Рыбанька, ён вось тут у Новым Свержні ля царквы засноўвае кляштар, а таксама і семінарыю, дзе вучыліся дзеці святароў уніяцкіх. І вось гэты кляштар і семінарія вось тут у Новым Свержні праіснавалі до 1831 года. А там адбылося шляхецкае паўстанне, уніяты гэтае паўстанне падтрымалі, і кляштар быў зачынены, а царква была перададзена праваслаўным вернікам. Вось Міхал Рыбанька, той атрымаў такі хатнюю адукацыю. Але вось гэтай хатняй адукацыі яму хапіла, як кажуць, на ўсе 100. Ён займаўся і рэлігійнымі справамі, і ваеннымі. Добра разбіраўся ў мастацтве. У свае маёнткі ён, панове, запрашаў заўсёды архітэктараў, мастакоў, артыстаў. А яшчэ Міхал Рыбанька быў добрым гаспадаром. У яго было вельмі шмат мануфактур. І вось адну са сваіх, скажем так, галоўнейшых мануфактур ён заснаваў вось тут, у Новым Свержні. Энцыклапедычная даведка. Свержанская фаянсавая мануфактура, фарфорня, заснаваная ў мястэчку Свержань у 1742 годзе. Стала другой ва ўсёй Рэчы Паспалітай, пасля мануфактуры ў Белай, што належала маці Рыбанькі. Рыбанька адправіў сваіх мясцовых хлопцаў за мяжу для атрымання прафесійных ведаў і навыкаў. Сваё навучанне яны скончылі ў жніўні 1741 года, а ў красавіку 1742 года фарфорня дала першую прадукцыю. Увесь клопат па арганізацыі вытворчасці несе на сабе мясцовыя майстры. За ўсю гісторыю тут працаваў толькі адзін іншаземец, немец Кюнцельман. Найважнейшым яго абавязкам была падрыхтоўка мастакоў з мясцовых хлопцаў. На мануфактуры выраблялі сталовы і аптэчны посуд, дэкаратыўныя куфэркі, шкатулкі, чарнільніцы, літургічны посуд, фігуры святых для алтароў, бюсты старажытных філосафаў для інтэр'ера бібліятэк, фаянсавыя печныя пліткі, кафлю, а таксама выраблялі фаянсавыя алтары для касцёлаў. Мануфактура выконвала заказы шляхты і магнатаў, а таксама працавала на продаж. І вось уявіце сабе, панове, што на гэтай вось новасвержанскай мануфактуры столькі шмат усяго выпускалася, і да нашых часоў амаль нічога не захавалася. Не дзіва, конечно, тому што пасля 17-го года, як казалі, вось гэтыя ўсе панскія штучкі, яны знішчаліся. Фарфар, ён жа, як вы ведаеце, вельмі лёгка б'ецца. Таму нам пазней у савецкіх школах і расказалі, што вось гэтыя беларусы, яны нічога не рабілі, толькі вось лапці плялі, ды гэтыя капелюшы з саломкі, ды то з жытняй. Я вам скажу, што маглі плесці і з макавай саломкі, ды хоць капелюшы б даражэй прадавалі. Але вось гэтых вырабаў з новасвержанскай мануфактуры, кажуць, крычку захавалася за мяжою. Таму што адсюль гэтыя вырабы вывозілі замежныя купцы, а іх тут было ось столькі. Таму што калісьці Новы Свержань гэта было партовае мястэчка, уяўляеце? Тут была калісьці прыстань. Рэчка Нёман, яна была суднаходная, па ёй хадзілі віціны, такія невялічкія караблі. Дык вось пачатак гэтага ходу быў менавіта вось тут, у Новым Свержні. Тут была першая прыстань. І менавіта адсюль пачынаўся балтыйскі водны шлях па рэчцы Нёман.
І вось гэтыя караблі, панове, ну, віціны, якія ішлі па Нёмане в Балтыйскае мора, будавалі таксама тут, у Свержні. Віціна гэтая, яна была ў даўжыню 50 метраў, а ў шырыню 10 метраў, а грузапад'ёмнасць віціны была аж 200 тонн. Уявляеце, колькі было туды можна ўсяго накласці? І вось сюды ў Свежань з'язджаліся тысячы падвод, гружоныя розным добром. Ну, там гэта быў хлеб, там рознае зерне, скуры, мёд, пер'е, будаўнічы матэрыял, ну, шмат чаго адсюль везлі. І вось тут купцы ўсё гэта загружалі на віціны і па Нёману адпраўляліся ў Кёнігсберг. І кажуць, што за год адсюль Свержаня адпраўлялася да 300 караблёў. І вось уявіце сабе, панове, што вываз мясцовага тавару превышаў аж у 3 разы увоз сюды замежнага. Ну, Свежань, панове, гэта адно з цікавейшых і прыгажэйшых мест Беларусі. І вось шкада, што мала часу больш распавесці аб гісторыі гэтага цудоўнага места. І вось Новы Свежань вельмі любіў Якуб Колас, які тут неаднойчы бываў. І ён пісаў: мястэчка выдатнае. І бывала, калі уваходзіш у яго, то несвядома пачынаеш прасякацца павагай і пяшчотаю. Ну што ж, панове, вось сканчаецца стары 2008 год. Стары год праважаем, новы сустракаем. З ранняй вясною, буйнай травою, з жытам каласістым, зернем ядраністым, з прыятным летам і з грашмі пры гэтым. І каб у 2009 годзе вы ўсе былі здаровыя, крыжыкі баровыя, мелі торбу грошай, настрой хорошы, усяго вам даволі, а бяды аніколі. З надыходзячым Новым годам, панове! Всяго вам найлепша, да пабачэння!